Прыпынак — свабодная эканамічная зона. Шчыра вітаем пасажыраў трамвайнага маршруту нумар 8. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — ліцэй нумар 5 прыборабудавання. Прыпынак — ліцэй нумар 5 прыборабудавання. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — прадпрыемства «Віцязь». Прыпынак — прадпрыемства «Віцязь». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — магазин «Вулкан». Прыпынак — магазин «Вулкан». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — маскоўскі. Прыпынак — маскоўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — тэхналагічны універсітэт. Прыпынак — тэхналагічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — універсітэт імя Машэрава. Прыпынак — універсітэт імя Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — 11-я школа. Прыпынак — 11-я школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — 31-я школа. Прыпынак — 31-я школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — юбілейны. Прыпынак — юбілейны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — плошча Перамогі. Прыпынак — плошча Перамогі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Дмітрава. Прыпынак — вуліца Дмітрава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Заводскі. Прыпынак — Заводскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — чыгуначны вакзал. Прыпынак — чыгуначны вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Полацкі рынак. Прыпынак — Полацкі рынак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — гімназія нумар 4. Прыпынак — гімназія нумар 4. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца 19-я Гарадоцкая. Прыпынак — вуліца 19-я Гарадоцкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Заслонава. Прыпынак — вуліца Заслонава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца 14-я Полацкая. Прыпынак — вуліца 14-я Полацкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Тітова. Прыпынак — вуліца Тітова. Мы прыбылі на канечны пункт маршруту. Усяго вам добрага, паважаныя пасажыры. У адпаведнасці з правіламі карыстання трамваем, тралейбусам і аўтобусам, пасля прыбыцця на канечны прыпынак пасажыры абавязаны пакінуць салон транспартнага сродку.